І знову вітаю всіх, хто тим чи іншим способом, неважно яким, але знову потрапив до мене на ефір, як звичайно, у неділю о 8 годині. Один раз був тільки не о 8, але на то були причини. Ось ми починаємо з вами розмовляти про те, що відбулося протягом цього тижня, хто там, де знову, як то кажуть, усрався, ось, і, в принципі, до чого це все може призвести. Так, давайте трошки почекаємо. Ой, о, сьогодні, не глядячи на дощ, все ж таки тепло на вулиці, у Києві, принаймні. Ось тому глядачів може бути небагато. Але гэта, в принципе, не важно. Потым все одно там свої 50 умовных праглядаў протягом тыдня гэта відэа все одно набярэм. Ну, давайте адразу туды пачынаць. З чаго можна пачаць? Пачаць можна з таго, што, в принципе, я прагназаваў, і калі вы там глядзіце, сачыце яшчэ за маім тэлеграмам ці нейкай іншай сацыяльнай сеткай, ось, там можна пабачыць, што я гэта прагназаваў. Я нават з папярэдняга эфіру рабіў асобныя відэа, вырезаў, дзе я казаў, што на гэтым тыдні Трамп усрэцца. І ён усраўся нават двойчы. Ну, першы раз гэта было вельмі ўсё прагназавана. Вітаю адразу Дар'і Кірі. Тому що перший, скажімо так, абсёр був прагназаваны, і быў ён павязаны з тэлефонным званком Пуціну. Ось, другі з'явіўся літаральна ось гадзіну, мабыць, менш за гадзіну таму. Ось, ну і пачнем па, скажімо так, тым, як гэтыя навіны да нас даходзілі. Пачалося ўсё ў панядзелак. Калі вы бачылі, в прынцыпе, прэв'ю да гэтага відэа, да гэтай трансляцыі, там, в прынцыпе, ўсё самае цікавае, што магло адбыцца падчас вось гэтай размовы Піпы з Трампам, гэта проста чарга вялікая новых нейкіх мемаў на гэтую тэму. Таму што, ну, я, уласна, я не чакаў увогуле нічога, што там пра штосьці дамовяцца, таму што разумеў, што гэтага не будзе, гэта немагчыма. Ну, я не ведаю, калі там хтосьці чагосьці чакаў ад гэтай размовы, штосьці зараз там Трамп затэлефануе Пуціну і штосьці там зменіцца, ну, блядь, вам бы да гэтага, да доктара якога-небудзь, не ведаю, хто там цымі розладамі псіхічнымі, разумовымі, хто займаецца, які лекар, але ось вам да яго, в прынцыпе. Калі вы ад гэтай размовы чакалі чагосьці лёсавырашальнага. Таму што, уласна, я нічога ад гэтай размовы не чакаў, было зразумела, што нічога там не адбудзецца. Кожны з, скажем так, з бакоў пачуў тое, што хацеў пачуць, ці давёў тое, што хацеў давесці. Уласна, чым ўсё скончылася? А скончылася ўсё нічым. Нават гэтыя вось так званыя прэс-рэлізы, якія там былі выдадзеныя пасля размоваў абоімі бакамі, що расійскім, що американскім, увогуле ні да чога не прызвялі, нічога там няма ў гэтых прэс-рэлізах, просто там нібыта там нейкія там станоўчыя гэтыя самыя станоўчыя зрухі, там бла-бла-бла, і, в прынцыпе, нічога. Ну, ось, як і, в прынцыпе, па выніках перамоў, якія былі ў Турэччыне, так, дамаўляцца далей. І нібыта все там пазітыўненька. Все пазітыўненька, все так даволі так станоўча. Але што пазітыўненька, што станоўча, якія, уласна, рашэнні былі прыняты, пра што дамовіліся, акрамя таго, што патрэбна дамаўляцца далей. Гэтага нічога няма, таму што гэтага нічога не адбылося.
В прынцыпе, як я і чакаў, ну немагчыма было, каб там штосьці адбылося, таму што Трамп не хоча ціснуць на Расію, баючыся, што яна там увогуле разваліцца канчаткова і зламаецца вся яе эканоміка. Ось, і Кітай яе там паглыне. Спачатку эканамічна, потым, мабыць, і фізічна, хто знае. Ось, і пабойваецца таксама Трамп таго, што, скажем так, на гэтым тле развалу вось гэтай самай Расіі, а Расія гэта між тым ядерная дзяржава. Ось, што там куды пойдзе, хто возьме над гэтым кантроль і з кім потым прыйдзецца рахавацца, акрамя вось гэтага бункернага ідыота, які там зараз. І не факт, што тыя людзі, якія атрымаюць гэтую кнопку, будуць больш разумныя, хаця ну куды ўжо там больш. І так ужо як абраза нейкая нават выглядае, калі ты кажаш пра якогось чалавека, што ён можа быць больш нейкім безглуздым, ніж Путін. Ну, гэта проста абраза любого чалавека. Ось, таму што, ну, куды ўжо там больш? Больш ужо няма куды, там ўжо ўсё, клініка, дыягназ. Ось, і на фоне вось гэтага ўсяго, в прынцыпе, Трамп не хоча ціснуць на Расію, і праз тое, што ён не хоча ціснуць, Расія гэта таксама цудоўна ўсё гэта адчувае, і навошта ісці на поступкі таго ж самага Трампа, каб ён там неяк самасцвердзіўся, як там нейкі міратворец, навошта ісці на поступкі яму і штосьці тут вырашаць з Украінай, калі можна далей гнуць, скажем так, сваю лінію, нічога не рабіць. Ось, акрамя выгляду, што ты ўсё ж такі зацікаўлены ва ўсіх гэтых перамовах, ва ўсіх гэтых прыпыненнях вагню і гэтак далей. Ось, таму, власна, там нічога не адбылося. Ні пра што не дамовіліся, проста чарговы раз Трамп, напэўна, пачуў, што калі б ён быў прэзідэнтам, гэтая вайна б ніколі б не пачалася. Ось, але дагадаю, што ў 2014 годзе, калі, уласна, гэтая вайна, не як там кажуць паўнамаштабнае ўторгненне, а ўласна вайна Украіны з Расіяй пачалася, прэзідэнтам быў хто? Як то кажуць, барабанная дробь, прэзідэнтам быў Трамп. Ось, як ні парадаксальна гэта ўсё гучыць. Ось, таму мне не было ніякіх чаканняў ад гэтага званка. І я, уласна, мае чаканні спраўдзіліся, таму што я нічога не чакаў. Ось, да таго ж яшчэ процягам тыдня тэлефанавалі там Трампу усялякія гэта еўрапейскія лідары, типа там Макрон, Страмер, хто там ще, ну, яшчэ не памятаю, хто там. Карацей, багата хто яму тэлефанаваў там з просьбамі, скажем так, неяк націснуць ўсё ж такі на Расію яшчэ да гэтага званка. Але нічога не адбылося. І, скажем так, еўрапейскі звяз прыняў там 17, ці які ён там гэты пакет санкцыяў супраць Расіі. В асноўным ён там таркаўся ценявога флоту і гэтак далей. Ну, ось Еўропа прыняла гэты пакет. Сполучаныя Штаты нічога не прынялі. Як не дзіўна, нічога не прынялі, ніякіх там санкцыяў жудасных, якімі Байден, чытаю просто каментар, якімі Трамп там палохаў расейцаў, нібыта, як калі вы там не захочаце міру, мы там як санкцыі вам уебем такія, що вы там ахуееце. Ось, але ўсе гэтыя санкцыі далей за словы і нікуды не пайшлі. Та не в нього то Байден, то Обама. Ну, вінаваты хто заўгодна, акрамя Трампа. Трамп толькі сера сабе ў штаны. Спачатку анансуе тое, што ён будзе сраць сабе ў штаны, а потым сера сабе ў штаны. Ось, таму ўсё гэта выглядае вельмі смешна. Ось.
До санкцій Сполучені Штати не долучилися, при тому, що Європа, ну, там такі нормальні, здається, пакети. І вже навіть Європа почала обмірковувати який новий там пакет санкцій, які там більше закранені, які банківські саме структури. Там от SWIFT ще некоторые банки там подключать хочуть. Ну, там такое. Більше вже економічний пакет, ніж ось там, як супроти тіньового флоту, в основному ось 17-й, який був, здається. Ось при этом єдине, що там станочок відбувається у Сполучених Штатах, це, здається, Лінсі Грем, чи як його там зовуть, сенатор. Причому він республіканець, а не демократ. Так, все ж таки просовує там некий законопроект, власне, який має там доволі так серйозно вплинути ось на санкції, власне. Ось, але про гэты ягоны законопроект уже даволі давно кажуць, і ось нібыта ось апошнімі днямі пішуць, що нібыта уже там все прям. І нават галасы там неабходныя набралі, і там і вето трампаўскае падалаць можна будзе ось з такой колькасцю галасоў. Карацей, там нібыта там все, сёння-заўтра ўжо будзе все працаваць. Але пакуль што ўжо ось я вже не перший тиждень про гэты законопроект чую, але, як то кажуть, авось і нині там, тому що нічого не змінюється. Ось, Трамп тарифи на ЄС збільшити хоче. Ну, просто ён разумее, що з гэта ягоная тарифная вайна по факту ні до чого не призвела. Там зараз, звичайно, там ведуться нейкія там расследаванні про те, що нібыта ось праз гэтыя маніпуляції з тарифамі там Трамп неяк там узбагачаўся, ці там нейкія набліжаныя да яго асобы узбагачваліся праз ось гэтую ось гру на тарифах, тому що там акції то падалі, то зноку узлеталі. Ось, і там, ну, не выключаю, што рабілася гэта там адмыслова. Тому що ти зменшуєш ціну на акцію, потім ті, хто у курсі, що зараз це все буде відмінено, скуповують їх по мінімальній ціні, і потім вони знову злітають у ціні, і все, і ти в шоколаді. Ось. Але проблема тільки в тим, що все це навмисність і, скажімо так, злочинну задумку гэтага всього складана довести. Ось, до того ж, в Сполучених Штатах это удвоє складаніше довести, тому що там это прецедентне право, і там це все нереально виглядає. Ось. Але, ну, такі ось справи. Стосовно знову ж того ж самого законопроекту, який там некоторые хочуць прасунуць, там увогуле не толькі ён кранаецца Расіі, але і краінаў, якія закуповваюць сыравіну, а саме там нафту, газ у Расіі, і іх гэтыя краіны таксама хочуць абкласці гэтымі самымі мытамі. Ось, і таксама там яшчэ пра забарону гэтага паўночнага потоку, які Трамп хацеў бы, звычайна, аднавіць, але ось зноўку ж еўрапейскі гэты парламент на гэтым жа тыдні таксама прагаласаваў, ну, не прагаласаваў, а што найменш разглядаў законапраект, каб увогуле гэты паўночны поток забараніць для Еўропы, і асноўным там ініцыятарам гэтага ўсяго выступаў новы міністр, прэм'ер-міністр, ці як там яго, канцлер Германії, Мерц, Фрідріх Мерц. Ось, і чаму гэта станоўча сама у гэтым пытанні? Таму што, скажем так, да гэтага асноўным карыстальнікам гэтага самага паўночнага потоку была, уласна, Германія. І яна была самым такім уплывовым граўцом ось у плане атрымання ось нейкіх дывідэнтаў від гэтага ўсяго, таму што ось яна была асноўным спажывачом ось гэтага самага расійскага газу, але ось зараз яны ад гэтага самага газу адмовіліся пасля ось гэтай аварыі, нібыта там выпадковай.
Ось, і все. І зараз знайшліся адразу нейкія альтэрнатыўныя вытокі, дзе гэта ўсё закупляць, дзе гэта ўсё браць, а зараз уже гэты паўночны поток ужо не такі і неабходны, як паказвае практыка. Зразумела, што все гэта даволі так абстрактна, таму што ўсё ж такі у тым жа еўрапейскім звязе застаюцца прарасійскія краіны, ось, якія час ад часу там так падсвістваюць сваю дудку. Ось, зразумела, што яны там не маюць нейкага значнага ўплыву. Ну, блин, Словаччына і гэта сама і Венгрія. Ну, самыя ўплывовыя ў Еўропе краіны, блин, Словаччына і Венгрія. Ось, калі б там гэта была, там, напрыклад, там Францыя і Германія, тады, да, можна было казаць, гэта сур'ёзныя граўцы на палітычнай арэне ў Еўропе, яны там можуць на штосьці паўплываць. А калі ты кажаш там про Францію, вибачте, про Словаччину і Венгрію, ну, блин, ще там Грецію давайте, там Албанію яку-нибудь дадим, так само, такі ж уплывовыя країни. Здається, американці його дуже хочуть, північний потік дотаційний. Ну, я вважаю, що в принципі, Трамп і не приховує того, що не має нічого супроти того, каб цей паўночны поток пачаў зноўку працаваць, але, скажем так, асноўныя граўцы, асноўныя спажывачы, скажем так, вось гэтага газу, праз гэты паўночны поток, яны ўжо не актуальны. Ось, ну і уласна, ну, зараз я нават загуглю, як ён ідзе, бо ён там ідзе па морю. Ну так, все зразумела. Все зразумела. Прикол-то у чому прикол ось гэтай штукі? Чаму, власне, гэты поток не актуальны? Ну, причым, ну, не зважаючы на іншыя краіны. А не актуальны ён таму, што ён ідзе-то па морю, але, скажем так, на кантынентальную частину Еўропы ён выходзіць у Германії. І калі яго забароняць, ну, скажем так, прыкрыюць у Германії, ну, ніхто нічога не зробіць. Тобто гэта патрэбна будзе будаваць яго праз там Польшу, ну, бліжэй за ўсё гэта Польша. Але не факт, што Польша таксама пагадзіцца, таму што Польша таксама не падабаецца гэтыя мігранты, якія там з беларускага боку пастаянна там штосьці лезуць праз платы. Ось, ракеты гэтыя, якія там перыядычна дзесьці на мяжы падаюць, ну, палякам гэта таксама не вельмі цікава. І упэўнены, што яны ўжо знайшлі нейкія альтэрнатыўныя ад гэтага паўночнага потоку вытокі ресурсаў. Таму, як бы там хто не хацеў бы дзесьці ў Еўропе, каб гэты паўночны поток зафункцыянаваў зноў, наўрад ці ён зафункцыянуе, таму што ён проста прыходзіць на тэрыторыю Германії. А Германія, яна такая, ужо стала з новым канцлерам, гэта ўжо не Германія часоў Меркель, ось, дзе там по аднаму там тэлефанаванню Пуціну ўсё вырашалася. Зараз гэта так у Еўропе прынамсі не спрацуе, у Германії тым больш не спрацуе, таму я ўпэўнены, што гэты паўночны поток не зафункцыянуе зноў, як бы там Трамп не хацеў. Ще грэкі дапамагаюць расіянам нафту прадаваць. Ну, гэта не ведаю там, што там ёсць у грэкаў ёсць супярэчныя тэрыторыі з туркамі, з Турцыяй. Вітаю пана Ікса таксама. І нібыта там біля гэтых выспаў, якія там супярэчныя між Грэцыяй і Турцыяй, нібыта там нейкія ёсць гэтыя нафтавыя выдабуткі гэтай нафты, і саме таму гэтыя выспы, яны там, здаецца, нават неабітаемыя, але за іх там спрачаюцца, таму што там нібыта дзесь там нафта ёсць. Грэцыя — це ватна краіна. Не ведаю, чаму
Ютуб заблокував коментар про ватну країну і Грецію. Цікаво просто, яке з цих слов викликало обурення у алгоритму Ютуба. Вітаю так само Андрія Колощука. Країни гэта, ну, вось гэтыя дробныя краіны, такія як там, напрыклад, ось тая ж самая Венгрія, Словаччына, там Румунія, тая ж самая, якая зараз потрапіла пад уплыў Расіі. Ну, про гэта ще паговорым, калі там будзем про выбары размаўляць. Ось яны просто не тое, што яны там ватныя, яны скажем так, адносяцца да краінаў, якія лёгка паддаюцца ўплыву. А лёгка паддаюцца ўплыву таму, што бачыце, чихнуць хочу, правду кажу. А лёгка паддаюцца ўплыву, таму што яны самі па сабе нічога з сябе, ну, не ўяўляюць. Яны не ёсць нейкімі палітычнымі граўцамі сур'ёзнымі. Ось, і бачите, Угорщина ватна країна, Ютуб не блокує, а ось Греція це ватна країна, Ютуб заблокував вже висті. Ось, і простое, що вони не ёсць ось гэтымі палітычнымі граўцамі сур'ёзнымі, яны паддаюцца лёгка ўплыву, а асноўны ўплыў, звычайна, ў палітыцы гэта эканамічны. Бо калі краіна эканамічна залежыць ад іншай краіны, яна будзе, скажімо так ці інакш жадаць успеху той краіне, ад якой яна залежыць, каб праз гэта мець нейкія там бенефіты, ось, і прэферэнцыі у атрыманні там рэсурсаў ці таго, там, што яна там атрымлівае ад гэтай краіны ў плане фінансавай уласнай бяспекі. Ось, і таму на гэтыя краіны вельмі проста ўплываць, таму што не тая ж Венгрыя, не тая ж Румынія, не тая ж Словаччына, не тая ж Грецыя, яны не ёсць там нейкімі пастачальнікамі чагосьці такога звышнеабходнага Еўропе. Яны, па факту, яны належаць да еўразвязу выключна за, скажем так, сваім геаграфічным рассташаваннем на тэрыторыі Еўропы. Всё, больш, як бы, ну, нічога іх з Еўропай не павязвае. Ось. І казаць пра тое, што яны там нейкія звышеўрапейскія, ну, сумнівна, калі так шчыра казаць. Таму што, калі разглядаць сама прынцыпы гэтых так званых еўрапейскіх каштоўнасцяў, пра якія час ад часу там у Еўропе кажуць, ну, я не могу сказаць, што гэтыя краіны там прям зразкі таго, як гэта ўсё мае адбывацца. Греція це проросійська країна. Скоро і Поляндія може стати. Ну, плавненько так перейдемо до виборів, які відбувалися на минулому тижні. У вас відбувалися вибори у Польщі і у Румунії. Ось, і не глядячи на те, що там палохалі тым, што прарасійскія кандыдаты нібыта там стасоўна ўсіх там гэтых сялякіх апытванняў нібыта нават набіралі большасць на гэтых выбарах. Але як сталася, ні ў Румыніі, ні ў Польшы прарасійскія кандыдаты не набралі неабходных галасоў для перамогі. У Польшы будзе другі тур, як, в прынцыпе, і ў Румыніі. Ось, таму... не, ў Румыніі ўжо ўсё. У Румыніі ўжо там перамог праеўрапейскі кандыдат, а ў Польшы будзе другі тур. Але па выніках першага туру, здаецца, большасць галасоў атрымаў Маравецкі. Ці, як я думаю, мэр Варшавы, здаецца. Калі я не памыляюся. Прозвішча не памятаю, здаецца, Маравецкі. Зараз я нават. Не. Рафал Часковський. О. А Моравецький це хтось інший, напевно. Зараз я... Президентські вибори в Польщі. Зараз подивимось, хто там. Король Наравецький і Рафал Часковський. Ось другий, це, здається, цей
проросійський, Норовецький, а Часковський це нормальний. Коротше. Ось, ну, наскільки я пам'ятаю, просто що цей нормальний це був той, хто мер Варшави. Ось. Хтось один не поставив вподобайку. Я вам навіть скажу, що хтось ці два, мабуть, не поставили вподобайку, тому що я тут так само висить у мене це саме в окно з тим самим, якое там проглядає цей ефір, я би там і гэта в окно вподобайку вже поставив. Ось, і у Польщі буде другий тур, ось, а в Румунії вже все. В Румунії перемог проєвропейський кандидат, при тим, що там всілякі опитування попередні, екзит-поли казали про те, що там може гэты кандидат і не перемогши, ось, а переможе там нейкі інший, гэта прозвище я нават не замарачиваўся, каб іх запамятаць, тому що, ну, бессенсовная вытрата, скажем так, як то кажуть, оперативной памяти. Ось, адзінае, чым адзначыўся вось гэты другі кандыдат прарасійскі, тым, што ён там нейкаму вось гэтаму кандыдату, якога забаранілі па выніках першага туру, там яшчэ першага, які там давно адбываўся, калі там ён сваю прэзідэнцкую кампанію вёў праз TikTok, ось, 25% ён набраў там у першым туры, потым гэты першы тур Верховны суд Румыніі ануляваў праз вось гэты уплыў нібыта Расіі на гэтыя выборы праз уласна соцмережу TikTok. Ось, і ось гэты кандыдат казаў, што ось, калі я перамагу, я ось аддам уладу вось гэтаму прарасійскаму кандыдату, які там праз TikTok сябе прасоўваў. Але, скажем так, не склалася. Ось, і, ну, могу сказаць, што гэта не апошняя спроба Расіі ось так трошкі расхітаць сітуацыю ў Еўропе вось праз выбары вось такіх, мабыць, не вельмі ўплывовых краінах, але гэтыя краіны могуць потым паднасіраць, таму што большасць краін, я не ведаю там, як там, у прынцыпе, гэта ўсё у еўразвязе працуе, але так, краіны могуць накладаць вета на нейкія рашэнні еўрапейскага звязу. Якось, напрыклад, там сялякія Орбаны з Вучычамі щосьці там палохалі еўрапейскіх гэтых парламентарыяў тым, што яны там не будуць прыймаць рашэння стасоўна там нейкіх санкцыйных пакетаў новых, але калі ім нагадвалі, што іх могуць пазбавіць права вось гэтага самага вета зноўку ж за галасаваннем без іх удзелу на рахунак таго, ці застаюцца, в прынцыпе, гэтыя краіны дэмакратычнымі і ці адпавядаюць іхныя палітычныя ідзеі еўрапейскім каштоўнасцям, адразу, скажем так, як кажуць ва ўкраіне, стулялі пэльку, ось, і ўсе галасавалі так, як трэба, і ўсе санкцыі прыймаліся, і ўсё працавала. Ось. Поки, але антиукраїнські сили там набирають силу. Це про Польщу ви кажете? 4 дивляться, 3 вподобайки. Дуда віддасть дружбу з Зеленським Макрону. Французик любить обзиватися. Ну, так, в принципі, там, я не думаю, що там Макрону так само там не шмат уже засталося. Бо у Макрона гэта 100% уже останній термін. Если по факту там, калі там не так давно были там выборы в Франции, там наступный год-два и все, там 27, 26, 27 уже, мабуть, там и у Франции выборы. Я не ведаю, колькі просто там 4 годы у них там, ці 5. Ну, там мало уже засталося Макрону. Ось, а Дуда все, та Дуда вже з концами. Мабуть, там прем'єром яким буде. Калі там будзе ввогуле працягваць гэтую сваю палітычную кар'еру. От, Паляндія – це проблема для України, якщо ми хочемо сильну країну. Ну і польські фермери. Ну, звичайно, це все таке. Це польські фермери з російськими паспортами.
Ось гэта тая яшчэ праблема. Ось, але здаецца, калі яны там щось абвесцілі, я чытаў, што там забаранілі верхоўны гэты суд ці што там Польшы, карацей, яны забаранілі ось гэта. Бо там ну все акцыі гэтыя маюць быць узгоднены. Ось, а мне піша Тимур Філоненко. Зараз ми йому напишемо, що в мене ефір. От так. Ну так ми йому напишемо. Але відео все одно пише. Але ладно. Всім привіт від Тимура Філоненка. Так сказати, у прямому ефірі, користуючись корупційними зв'язками. А ось Тимур Філоненко і сам уже зайшов. І може всіх повітати, не користуючись корупційними зв'язками з автором гэтага каналу. Да, Андрій Колодюк, Тимошевич в ефірі, Філоненко пише. Реально смішно. Смішно виглядає. Ось, і таму ось гэтым фермерам забаранілі там гэтую нейкую акцыю пратэста, якую яны там планавалі, падавалі яны там заявку на праведзенне вось гэтых самых нейкіх там мерапрыемстваў на мяжы, і нібыта там хацелі штосьці заблакаваць там нейкі зноў ж пункт пропуску, але ім сказалі, ідзіце гэта самае, пашыце свае палі. Ось там, ну, гатуйцеся там да пасеўной, ці што там у іх там адбываецца. Ужо, напэўна, все пасеялі, што можна, але все адно трэба працаваць. Ось, і карацей, забаранілі вось гэтым польскім фермерам з расійскімі пашпартамі, забаранілі блакаваць там нейкі пункт пропуску. Ось, таму, хутчэй за ўсё, да выбараў, да другога туру выбараў наўрад ці там будуць нейкія зрухі. Тобто навряд ці там будуть щось дозволяти ось такое робити, неяк там провокувати неякі ситуації на межі, власне, українсько-польській. Ось, але, скажімо так, поглядім, чим гэта скончиться. В принципі, у першому турі праеўрапейскі кандыдат набраў больше голосов, але, скажімо так, недастаткова, каб перамагчы, власне, у першому турі. Що там адбудзецца ў другім туры, пакуль што складана спрагназаваць, але улічваючы, што вось была нейкая перавага ўжо, то ўсё ж такі ёсць, скажем так, здогадкі пра тое, што так і застанецца. Ось, і да, павяртаючись уже да астатняй пару самакаців цим фермерам. Ось, повертаючись до астатняй ўжо навіны, скажем так, з міжнароднага блоку, калі можна так сказаць, гэта тое, як Трамп усраўся другі раз. Ось, маю надію, СБУ таки почне працювати в Європі. Ну, я не думаю, у СБУ зараз трошки інший пріоритет. Ось, і, скажем так, СБУ не настільки, ну, СБУ і ГУР навіть не настільки глобальна структура, як, наприклад, тое ж саме ГРУ російське, там, ФСБ, ось, у яких там ще там з совєтських часов агентура працює у Європі. Ось, і до того ж ще і сродків хапає, каб все гэта утрымліваць і пастаянна падкормліваць. Ва Ўкраіне гэта ўсё ж такі не настолькі развіта ось у гэтым плане. Ось, а павяртаючыся да другога разу, калі Трамп усраўся, в прынцыпе, для украінцаў гэта не навіна, тое, што апошнія 2 дні, 2 ночі, я б нават сказаў. Ось, тут просто жахі адбываюцца. По там 200-300 гэтых самых шахедаў, там яшчэ ракеты прям пачкамі летяць. За апошнюю там, за апошнія сотні там взагалі
Зараз я нават погляжу, каб дакладна вам сказаць. Где тут это канал павітряных сил. Вот, напрыклад, то есть за гэтую ноч, якая было 367 гэтых самых всялякіх ракет-беспілотнікаў, 367 ляцела. Збіта тут 45 ракет збіта і больш за 200 беспілотнікаў. І 264 на ноч раней, дзе 6 было збіта ракет, і таксама больш за 200 беспілотнікаў. Ось, і ось, рабіце тое, што кажа вам Тимур Філоненко, ставьте вподобайки. Ось, і, ну, гэта даволі такі масованы удар. Давно так, нават тут у мяне тут умоўна такі зацішны раён, але трошки так было чутно. Ось, трошки гэта самае, скажем так, пачуў звукі гукі дагаварнячка нават тут у сябе на Баршазе. Ось, і пасля ось такіх масованых абстрэлаў стае зразумела, што як бы вось яно, так сказать, прагненне міру з боку Расіі. Прычым гэта ўсё адбывалася на фоне таго, што протягом 3 дней адбываўся працэс обмену палоннымі, які таксама там быў анансаваны даволі даўно, пра які таксама той же самы Трамп піздануў. Прычым піздануў, калі там яшчэ нават першы этап обмену не стаўся, а Трамп ужо напісаў, што все там. Нібыта я там такі класны прэзідэнт, і вось глядзіце, чаго я дасяг. Я дамовіўся пра обмен 1000 на 1000 у фармаце. Але, ну, всім зразумела, што не Трамп пра гэта дамаўляўся, і ввогуле дамоўленасць аб гэтым была ще да таго, як Трамп пра гэта ўсё пачаў пісаць, але ось нейкага, скажем так, свайго перамогіума, каб пацвердзіць, што Путін хоча міру для сваіх выбарцаў, Трамп маў падкінуць, і ён ось такім чынам падкінуў. Пры тым, што, ну, звычайна, нават не расійскі, не украінскі бок, ну, украінскі так зразумела, ніколі пра абмены не даваў звестак да моманту, калі ось яно ўжо фізычна не адбылося, таму што каб гэта ўсё не зарвалося, таму што калі ты маеш справу з Расіяй, там можа адбыцца ўсё што заўгодна, і ты там абвесціш папярэдне, што ўсё там адбылося, а потым там з таго боку скажаш, што хуй вам в сраку, і нічога не адбудзецца. Ось, і каб ось, скажем так, лишний раз не дратаваць, скажем так, процілежны бок, Украіна афіцыйна апавяшчае пра нейкія абмены ўжо па факту, калі яны адбываюцца. І сёння ось скончыўся гэты абмен, апошні этап адбыўся, там 303 палонных павярнулі яшчэ, і ось загалом за 3 дні 1000 на 1000 абмянялі. Ось, і Трамп жа усраўся на фоне гэтага. Трамп не напісаў, што там, як мінулага разу, «Володимир, стоп! Стоп, Володимир!» Трамп гэтага, нават гэтага Трамп не напісаў у сваёй сацыяльнай мережы. Трамп напісаў больш. Трамп выклаў фотку там нейкага свайго знаёмага, на якога лебедь напаў, і напісаў ён каментар, што я ж вам казаў, што гольф вельмі небяспечная гра. Ось майго знаёмага пакусалі у Вестмінстэры. І гэта ось рэакцыя, як ён сябе лічыць, лідара міжнароднай супольнасці, адэпта дэмакратыі, що там яшчэ, якія там у яго гэтыя тытулы. Ось, карацей, кароль усяго і уплыву на ўсё. Дональд Трамп пасля двухночнага бомбардавання Расіі Украіны там з ужываннем там больш за 50 ракетаў і больш за 500 дронаў,
Ось ён піша, що гольф гэта небяспечная гра. Нават ужо не Володимир Стап. Ось, і ці там дуже невчасно, дуже невчасно. Нават на гэта Трамп ужо не здатны. Ось, таму все гэта вельмі сумна. Ну і перед тым, як мы перайдзем да апошняга блоку, больш такого павязанага там нейкімі такой з беларускай павестачкай, я вам нагадаю, що ви можете свае пытанні, па-першае, пісаць, ну, акрамя думак, того, що ви тут думаєте на рахунок того, про що ми тут розмовляємо. Можете писати, некие теми можете самі навіть задавати, я їх підтримаю і обов'язково на ці теми так само ми порозмовляємо. Клієнти вистікають. Ось все це можете писати ось у чат, ось ті у коментарі, я їх так само читаю. Під минулої трансляції не було ні одного, тому читати було мені не було чого, тому я нічого не читав. Ну, в минулому тижні. Мабуть, на цьому тижні щось і почитаю. Ось, так само можете поставити подобайку, ось, і написати потім, коли ви глядите у записі. Уже можете написати який-небудь, як любить казати Євген Карась, безглуздо чудовий коментар з безконцей кількості слів. Ось, все це необхідно, власне, не для мне, в принципе, сиренева, як ви кажуть. Ось, а гэта необходимо для алгоритму Ютуба, каб гэты алгоритмы разумелі, що тут дійсно якийсь там цікавий контент, який може бути корисним навіть для когось. Ось, і каб прапановваў паглядзець гэтае відэотрансляцыю большай колькасці людзей, патрэбна ось, уласна, каб гэтыя алгарытмы працавалі. Каб яны працавалі, патрэбна ставіць падабайкі, пісаць каментары. Ось, і тады, нібыта, ось гэта ўсё мае працаваць. Ось, калі, скажем так, вы не задавальніліся ось гэтым самым, ось, і все адно вы вважаеце, што вы хочаце зрабіць больш для дэмакратыі ў свеце, ось, можете падтрымаць яшчэ гэты канал матэрыяльна. Можете стаць спонсором каналу, ось, і вы яшчэ у вас там зелёненькім будзе свеціцца ваш нікнейм у чаце. Ось, а можете за дапамогаю, скажем так, алгарытму Монобанку, ось, праз гэты QR-код, ось, падтрымаць мяне і, власна, гэты канал. Калі не працуе QR-код, ці вы там глядзіце з нейкага мабільнага засабу, ось, можете скарыстацца пасыланнем унізе пад гэтым відэа. А калі вы знаходзіце ўвогуле дзесьці за мяжой Украіны і не можете карыстацца інструментамі Монобанку, можете скарыстацца платежнай сістэмай PayPal. Пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец, ёсць унізе. Верніце Тимура Філоненка. Пан Іван не гірше. Пан Іван скоро буде гэта саме. Мабуть. Ёсць дуже великая верагоднасць того, что пан Іван скоро стане гэтым адэптам карася. Ось, і будуть відоси вже не такі, ось, як ось зараз, там, білі. Ось, а офіційно буду ось під таким кольором. Блін, не бачно. Ось, коротше, ось таким буду. Буду постійно ось таким. Червоним, коротше. Коли хто не зрозумів, буду офіційно мати право записувати відоси і проводити трансляції у червоному кольорі. Мабуть, тут навіть десь є червоний фільтр у OBS. Ті там щось скачати, каб червоний фільтр робило. Ось, тому що щось з гуром не складаються у мені відносини. Ось уже завтра буде 2 місяці. При гэтым я ось там запитав, що там як, і мені сказали, що там карцей без там дозволу гэтага там зверху, нейкага там галоўнага кіраўніцтва нічога не адбываецца. Мне такое ўражанне, що там сам Буданов нібыта мае там сцверджваць кожнага новага добраахвотніка, які жадае
долучитися там до гур. Ось, тому я почав шукати які альтернативні, скажімо так, варіанти. І один з альтернативних варіантів це був батальйон рейд Сил безпілотних систем України. 413, здається, він за номером. Ось, командир этого батальйону гарна людина, подполковник ЗСУ Євген Карась. Ось, один мінус це те, що ця структура належить до ЗСУ. Тому ось те, що я ось там пропонував Тимуру свій обвес на АКСУ, він мені знадобиться. Тому що я буду отримувати так само АКСУ. Ну, коли я там все ж таки потраплююсь у цей рейд. Ось на наступному тижні там повинні вже мені там повідомити всі ці штуки. ВЛК мені потрібно буде пройти тут у Києві. Ось, і там, до речі, мабуть, те, що Тимур казав про цю там 20-ку, ті кольки там Кличко там платить. Мабуть, і для мене це все спрацює, тому що я буду мобілізовуватися, власне, през київський ТЦК, през Солом'янський. Ось, комари ще льотаюсь тут. Зайобуюсь. Ось, тому, мабуть, і 20-ку можна буде отримати. Ось, треба ще там розмовляти з юристами на цей конт. Ось, картей, мабуть, уже на наступному тижні щось і висвітлиться. Ось, пропонували мені дві там, ну, скажімо так, одна вакансія, умовно кажучи, але там два варіанти. Тобто, я змогу бути або водителем екіпажу БПЛА, ось, або водителем казака. Я не ведаю, чим це все відрізнюється, тому що, ну, казак це по факту броньований джип, великий такий, класний. Я б хотів, ось на казаку я б хотів би поганяти по полях. Ось, ось, короче, або на казаку, або там на некім пікапі. Поглядим, до чого це все призведе, але ось, коли оформлюся і все там запрацює, все буде класно. До того ж, там, коли раптом цей батальйон буде отримувати там поширення, ну і поширатися буде там з батальйону до полка, то там, коли я там себе ніяк зарекомендую, мне могут там направить, накировать на всякие там переподготовки и зможу там стать вот этим оператором БПЛА або оператором дрона Камікадзе, або у вивідки оператором розвідувального дрона. Ось, тому такое, перспективненько, скажем так. Ось. Ну і ще з Карасем можна буде познайомитися. Мабуть, він виведе мой канал на новий уровень. Ось. Мабуть, там якесь відео навіть отримається з ним записати. Ось. Було б, в принципі, цікаво. Хоча, ну, це не є там ніякою метою. Ось, повернемося до новинок. Останній блок на сьогодні хутенько пробіжимося, поэтому там, в принципі, там казати нема чого. Там Света Тихановська зараз там десь у Варшаві проходить там четвертая конференція білорусів світу. Ось я не білорус, як умовно, не білорус світу, тому не білорус світи, я б так назвав би цю конференцію. Не білоруси світу, а білоруси світи. Ось, тому що, окрім адептів Тихановської, на цій конференції людям за здоровим глуздом робити немає чого. Ось, але хтось там поїхав, щось там каже, навіть представник нібито навіть білоруських доброохотників, хоча більшість білоруських доброохотників, які є діючими білоруськими доброохотниками, навряд чи эту кандидатуру як представників, власне, від самих себе схвалили б. Я б, власне, наприклад, не схвалив. Як і
як і свету, на пасадзе лідара беларускага народу, ці там як яна там сябе, беларуская лідарка, як яе зараз называюць, каб не гэта самае, не псаваць там гэтыя самыя пасады самапрызначаныя. Ось, як і яе, я б таксама на гэтую пасаду прадстаўніка ад уласна сябе як беларуса я б яе таксама не прызначыў. Ось, і що смешнага там адбывалася? Смешна была дуже смешная заява яе. Гэта пра тое, што яна ляпнула, што пасля прыпынення, пасля дамовы пра прыпыненне вагню ва ўкраіне міжнародная павестка знову павернецца ў Беларусь. Я не утрымаўся, я не змог цалкам всю гэтую фразу прамовіць на сур'ёзных шчах, тому што гэта вельмі смешна. Ось, таму што як было усім насраць на Беларусь, так і гэта і застанецца, пакуль хтосьці шосьці ў гэтай Беларусі ўласна не пачне рабіць. Ось, а там не пачне рабіць ніхто і нічога. Як уласна не робіць нічога Ціхановская, таму што, як я сказаў на мінулым тыдні, там калі загінуў беларускі добраахвотнік у сацыяльных сетках уласна самой Ціхановскай, нічога пра гэта не было сказано. Пры тым, што яна там сябе пазіцыянуе, нібыта як там самая супер-мега падтрымліваючая і салідарная з Украінай і беларуская лідарка. Але пры гэтым, калі гінуць людзі, якія гінуць уласна за незалежнасць і тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, яна на гэта, ну, калі б ён у яе быў, яна б клала хуй, але яна гэта ўсё накрывае піздой. Ось, але калі там штосьці адбываецца раптам там з якім-небудзь палітзняволеным, які мае 0 палітычнай дзейнасці за ўсе свае гады жыцця, а адзінае, што яго павязвае з палітычнымі зняволенымі, гэта тое, што ён там па нейкім артыкуле нібыта палітычным сядзіць за тое, што там дзесьці ў нядзелю гуляў і патрапіў на камеры разам там з пратэстоўцамі нейкімі. Ось, і калі ось штосьці з гэтым чалавекам трапляецца, то там Ціхановская аж захлёбваецца там на сваіх каналах пра тое, што ай-яй-яй, глядзіце, у Беларусі што адбываецца, так не можна, трэба выпускаць усіх тэрмінова, безумоўна. Ось новае слово, дарэчы, вывучыла пасля таго, як Зеленскі ўсей Еўропе там ужо пражужжаў усе вуха тым, што мае быць безумоўнае прыпыненне вагню, ось, якога патрэбна дамагацца. Ось Ціхановская таксама вывучыла вось гэтае слово безумоўна і пачала заяўляць, што Лукашенко павінен безумоўна выпусціць усіх палітзняволеных, ось, таму што так, таму што гэта плохо, як то кажуць. І, в прынцыпе, гэтая канферэнцыя ёсць, скажем так, можна назваць яе гэтым з'ездам КПСС, толькі там не КПСС умоўная, назовем ее там кабінет з'езд кабінета Ціхановскай, там адэптаў Ціхановскай. Ну, і як я сказаў, што не канферэнцыя беларусаў света, а канферэнцыя беларусаў светы. Ось, таму чакаць і там нейкіх рашэнняў ці ўвогуле чагосьці там сур'ёзнага я нават не, гэта як тэлефанаваць Пуціну, плюс-мінус тое ж самае. Ці блогеры мобнулись, каго дивитись? Ну, так тое, що блогери мобнулись, гэта ж не означає, що вони припинять свою діяльність. Там Філоненко там щось робить, там які відоси час від часу записує. Я так само буду, ну, я і так тут виходжу в ефір, там, година, на 1 годину раз на 7 днів. Я не думаю, що мені не буде часу, там, коли я мобілізуюсь уже, що мені не буде часу, там, який відос записати, ці там вийти в який-небудь ефір. Я думаю, що буде. Той же навіть, ну, Євген Карась робить відоси. При тим, що він ще інтерв'ю там записує з некоторими блогерами, там, ті каналами.
бо ён ж такі больш вядомы, чым я асоба ва ўкраіне. Таму як бы ёсць каго глядзець. Ось, як мінімум будзе на тыдні будзе хаця б адно відэа або ад мяне, або ад Філоненка, або ад Карася. Ось, таму не трэба тут скаржыцца на тое, што тут няма каго глядзець. Ёсць каго глядзець, так не кожен дзень, мабыць, гэта ўсё будзе, таму да гэтага трэба звыкаць і, скажам так, больш цэніць тую інфармацыю і той час, ось, які ёсць ужо зараз. Ось, таму што потым яго можа ўжо не быць. Ось, і ён можа быць больш абмежаны. Ось, в прынцыпе, гэта ўсё, што я хацеў вам сказаць. Калі ёсць нейкія пытанні, у вас ёсць літаральна там хвілінка зараз гэта ўсё напісаць. Ось, калі ў запісе ў каментары, калі не ў запісе, калі ў прямым эфіры вы зараз глядзіце, можете у чаце трансляцыі гэта ўсё напісаць. Ось, я вам нагадаю, што можете таксама яшчэ паставіць падабайку, напісаць каментар безглузда прекрасны. Ось, з мінімум 7 слоў. Ось, для гэтых алгарытмаў Ютуба, каб яны прасоўвалі гэтую трансляцыю і відэа, ось, як цікава, і прапаноўвалі яго глядзець як мага большай колькасці людзей. Ось, калі гэтага вам нават недастаткова, вы хочаце ўсё адно яшчэ больш падтрымаць дэмакратыю у тым числе ліку і ва ўкраіне, можете падтрымаць і матэрыяльна праз дапамогу мне, уласна, майму каналу. Ось, зрабіць гэта можна вось па гэтым QR-кодзе. Ось, калі ён не працуе у вас, можете камар. Можете унізе па пасыланню на Манабанку прайсці, і ўсё там будзе у вас цудоўна. Ось, а калі вы дзесьці за мяжой і у вас няма магчымасці карыстацца інструментамі Манабанку, можете скарыстацца плацёжнай сістэмай PayPal. Ось, пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец, таксама вы можете знайсці ўнізе ў апісанні пад гэтым відэа. Ну, ось, Андрій Калашчук піша, што пытань немає, і дзякую тады вам усім за тое, што глядзелі, стваралі тут інтэрактыў, пісалі, дзяліліся сваімі думкамі і гэтак далей. Ось, чакаю вас усіх у тым жа самым складзе праз тыдзень, пакуль што будзем так анансаваць. Пакуль што нічога не змянілася, калі што там зменіцца, я дам пра гэта ведаць, але арыентуйцеся на тое, што на наступную нядзелю о 8 гадзіне вечара, як звычайна, мы з вами зноў тут сустрэнемся і абмяркуем навіны, якія будуць, дзе там яшчэ раз Трамп усрэцца, а я ўпэўнены, што на наступным тыдні таксама знойдзе гэтую лазейку, дзе усрацца. Ну і, ў прынцыпе, што там да чаго адбудзецца з цікавага, што будзе варта нашай увагі. Ось, яшчэ раз дзякую, што былі вось гэтую майже гадзіну. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!